Кожны факультэт Баранавіцкага універсітэта зацікаўлівае абітурыентаў па-свойму. Перасоўная крыміналістычная лабараторыя, магчымасць пагутарыць з носьбітамі замежных моў, разнастайныя майстар-класы ад камп'ютарнай дыягностыкі аўтамабіляў да экалагічных даследаванняў. Пры гэтым лепшыя гіды па сваёй альма-матэр самі студэнты. Учусь на последнем курсе факультета экономики и права, специальности правоведения. За проведенные годы жизни в этом университете провела активную, интересную жизнь. И если бы вернуть обратно время назад и опять выбирать какой-либо университет, то выбрала бы все равно Барановский государственный университет. Твой потенциал раскрывается просто полностью, других слов нету. Я понимаю, что если бы я поступил в другой университет, я бы не достиг и половины того, чего имею сейчас. Універсітэту 13 гадоў, і сёння гэта сучасны навукова-адукацыйны комплекс, які аб'ядноўвае ў сабе 5 факультэтаў: Ляхавіцкі аграрны каледж, аспірантуру і магістратуру. Больш за 25 спецыяльнасцяў на дзённай, завочнай і дыстанцыйнай формах навучання. Сегодня в университете обучается около 4000 студентов. Каждый из них получает образование по перспективным направлениям в области машиностроения, информационных технологий, экономики, права и педагогики. В университете также есть хорошая современная учебная и научно-исследовательская база, которая оснащена современным оборудованием. На территории нашего студенческого городка расположено 3 комфортабельных общежития со всеми удобствами. Мы обеспечиваем всех желающих студентов первого курса местом в этом общежитии. Сучасныя і добра абсталяваныя спартыўныя і трэнажорныя залы, прасторны басейн. Ва універсітэце створаны умовы для усебаковага развіцця студэнтаў. І ўсё ж галоўнае, чым прываблівае БАРДУ, гарантаванае працаўладкаванне. В этом году нам необходимо было трудоустроить тоже более 500 человек в университете. Значит, мы каждого из студентов обеспечили первым рабочим местом. У нас 100% распределения в университете. Для многіх абітурыентаў дзень адчыненых дзвярэй стане той самай адпраўной кропкай да будучай прафесіі. Цяпер галоўнае – належным чынам падрыхтавацца да ўступных іспытаў.